Кацярына Клімова апынулася ў ліку тых смельчакоў, хто першымі адважыўся адчуць на сабе моц кітайскай медыцыны. Спойлер, ніякіх сушаных траў і загадкавых зелляў, толькі чыстая навука. На парадку дня ударна-хвалёвая пунктура, замест звыклых сталёвых іголак акустычная хваля. Яна кропкава б'е ў энергетычныя мерыянды, запускаючы магутную перазагрузку организма. Я первый раз в этом санатории. То есть о китайской медицине слышала, но не столь А сегодня вот было открытие. Об эффективности я еще не могу сказать, потому что первый раз еще, но мне очень понравилось. Новый центр – гэта не просто некалькі кабінетаў, а цэлая экасістэма. За кожнымі дзвярыма свой спосаб перазагрузіць арганізм. На гэтай тэрыторыі 6 высокакласных спецыялістаў, больш за 10 адзінак сучаснага медыцынскага абсталявання і звыш 30 методык. В 2025 году в нашей стране было проведено около 970 тысяч процедур рефлексотерапии и традиционной китайской медицины. И это только в государственных учреждениях Министерства здравоохранения. Гомельская область является побратимами сразу двух китайских провинций. Двусторонние отношения в рамках развития традиционной китайской медицины, безусловно, будут развиваться и дальше. Центр кітайскай медыцыны не просто новы радок у прэйскуранце паслуг беларускай здраўніцы. Гэта жывое ўвасабленне праверанай гадамі дружбы і стратэгічнага саюза паміж Мінскам і Пекінам. Гэты праект даказвае, у клопату пра чалавека няма межаў. І лепшае таму пацверджанне здароўя, якое падтрымліваецца агульнымі намаганнямі. У нас в стране развитию методов китайской и традиционной медицины уделяется большое внимание, и мы, учитывается тесная связь между нашими странами, готовы развивать сотрудничество, делиться с нами нашими секретами, нашим методом лечения. Мода на ўсходнія даўгалетцы ў Беларусі ўжо даўно устойлівы тренд. Здраўніцы падхопліваюць попыт на гэтую хвалю. У гомельскім санаторыі ўсходнія практыкі не проста дадатак да пуцёўкі. Гэта комплексны і прадуманы да дробязяў медыцынскі кластар, аналагаў якому ў рэгіёне няма. Традиционная китайская медицина – это то направление, которое будет широко представлено у нас на Гомельщине благодаря открытию нашего центра традиционной китайской медицины. Все методики классические для Китайской Народной Республики и для их медицины. И для нас это такие новинки, которые действительно приобретают большое значение для оздоровления и лечения нашего населения. Цэнтр – прыклад таго, як моцныя міждзяржаўныя сувязі трансфармуюцца ў рэальную карысць для людзей. Беларусь і Кітай чарговы раз даказалі, калі тэхналогіі захаду і мудрасць усходу працуюць у сінергіі, выйграе галоўны ўдзельнік гэтага тандэму – пацыент. Тацяна Пімнёнкава, Валерый Гапанько, тэлерадыёкампанія «Гомель».